Радасцю вітаю вас, незважаючы на надвор'е і іншыя вонкавыя акалічнасці, якія не вельмі спрыяюць падарожжам, мы ўсё адно наважваемся скіравацца туды, дзе нас чакаюць, дзе, дзякуючы звычайным людзям, захоўваюцца культурныя пласты, на якіх будуецца сапраўднасць і будучыня народа. Гэтым разам мы выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю за нумарам 469. Рушым разам наперад у мінулае заходніх беларускіх земляў. Голуб на черешні, голубка на вишні, голуб на черешні, голубка на вишні. Скажи, мой миленький, что в тебе на мысли, скажи, мой миленький, что в тебе на мысли, Ти у тебе на мысли, мяне замуж брать, идти у тебе на мысли, мяне покидать. Через фуражерку не могу тебя брать, мушу свое сердце на ключ замыкать. Один каже бедно, другий нехороша, а моя миленька черная бревенька. Один каже бедно, другий нехороша, а моя миленька черная бревенька. Наша вандроўка па Гродзенскай вобласці прывяла нас у вёску Мажэйкава Лідскага раёна, а гэта 197 кіламетраў ад цэнтра краіны. Тут, дзе дагэтуль лунае дух колішніх уладароў старажытнай сядзібы, мы і будзем спасцігаць песенную і абрадавую спадчыну. Гэта наперадзе. А ўжо цяпер гатовы ўзяцца за стварэнне новай сучаснай аранжыроўкі для адной з запісаных у Мажэйкаве песень Сяргей Сухамлін і выканаўца Дзяніс Пацэвіч. Дзяніс Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Калі артыст бярэ ўдзел у якім-небудзь конкурсе, ён заўсёды хвалюецца. Пераможаш ці не, гэта вялікае пытанне. А калі ён удзельнічае ў праграме «Наперад у мінулае», з першых крокаў ён пераможца. Як гэта адбываецца, зараз даведаемся. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўсё-ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры! Денис приветствует тебя. Согласно исследованиям моего учителя и друга Эдуарда Семеновича Ханка, у тебя началась третья волна, мы видим тебя везде, ты активен, и готов ли ты поработать над песней, которую мы тебе сегодня предложили? Ну да, песню я послушал, посмотрел, готов полностью, с твоим участием и с твоей помощью. Дзяніс Пацэвіч – прафесійны спявак, выпускнік Санкт-Пецярбургскага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Цягам 2 гадоў з'яўляўся салістам беларускага дзяржаўнага ансамбля «Песняры». Выступаў не толькі ў нашай краіне, але і ў краінах блізкага і далёкага замежжа. Добры дзень, Аленачка. Добры дзень, добры дзень. Можна, заходзьце, калі ласка, ў хату маю. Дзякую, што прыйшлі Аленку маю. Да шлюб адправіць. Аленачка, хадзі хутчэй сюда. Ну что, дочушка, пора до шлюба тебя отправлять. Скоро жених приедет, ну и на посаг садить будем. Батька, вынось дзяжу, Аленку на посаг садить будем. Несу, несу! Звони, звони, звончики, близенько, сядай, сядай, девонька, низенько, а хто ж тобі косоньку розчеша, а хто ж тобі серденько потеша, ой, не сыпайся, вишневый сад. Грунтоўна абасноўваемся ў Мажэйкаве Лідскага раёна. Першапачаткова існаваў адзіны двор Мажэйкава, які ўпершыню ўзгадваўся пад 1502 годам і належаў князю Гігіну. Але за ўдзел гаспадара ў паўстанні Глінскага быў канфіскаваны і перададзены кіеўскаму баярыну Тышкевічу. Пазней маёнтак ізноў канфіскавалі, і новым уладальнікам стаў князь Васіль Палубенскі. Часы былі ліхія за стасункі са здраднікамі Глінскімі, Палубенскага кінулі за краты, а Мажэйкава падзялілі на вялікае і малое. Апошняе трапіла ў карыстанне Шымку Мацкевічу. Где же, Леночка, твой брат? Кто тебе заведен на посад? На счастливенькое местечко, на золотое креслечко. Яська, где ты там? Иди сюды хутчэй. Благословите татка и мати, сестру на посад сажать. Бог благословіць. А маці бацька вяліць. Садись, сестричка, на мягкую волну, хай будет и счастье, и радости полно. Наша Оленка на посад иди. А мы робім прыпынак, каб скіравацца ў часе і прасторы са святочных прыгатаванняў у Мажэйкаве Лідскага раёна сюды ў Мінск. Як вядома, вэлюм з вясельным вянком сімвал цнатлівасці, чысціні нявесты. Вянок плялі дзяўчаты-шаферкі ў зборную суботу, уплятаючы ў яго раслінныя абярэгі, руту, мірт, кветкі. Ну і натуральна, што адзін з галоўных элементаў пасаду нявесты дзяжа. Існавалі прыкметы, калі на дзяжу сядзе нявеста, якая не захавала цнатлівасці, то 7 гадоў не будзе радзіць хлеб, весціся жывёла, не будуць жыць дзеці ў маладых. Мяркую, у нашай студыі гуказапісу ўсё па-чэснаму, таму і будучая песня атрымае далейшае жыццё. Давайте пацікавімся, як ладзяцца справы у кампазітара Сергея Сухамліна і спевака Дзяніса Пацевіча. Скажу табе, мила, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі. Хорошо, Денис, записали мы первый куплет. Мне кажется, здесь более кантиленно нужно петь, то есть все ноты залигованы такие, да? Делай так, как ты привык это делать в песнярах, окей? Договорились? Да, хорошо. Хорошо, скажи, пожалуйста, мы видим тебя сейчас в X-Factor. Что для тебя участие в X-Factor? Это, безусловно, попробовать свои силы и достигнуть нового результата. Ну и у меня постоянно еще внутри есть соперничество. Есть ли соперники? Ну да, у нас очень много. Ну, у нас же не только из Беларуси, там из России, из Украины, по всему миру приезжали конкурсанты. Продолжим. Записываем второй, третий куплет. Ну вось мы і прыехалі да вашага двара. Шукалі дзявіцу-куніцу для нашага хлопчыка-малойчыка. Нявеста нам вельмі трэба, але каб вочы сінія, як неба, каб ручанькі, як у ябёлачкі крылы, каб вясёлая была, ды і спраўна рабіла. Ёсць у нас такая дома. А ды вельмі дорага каштуе. А ў свата з кішэні пірог точыцца, і нам яго хочацца. Калі нам сваток не дасі, то й сам не з'ясі. Так. А ты ж маладзенькі Янка. Любіш нашу Аленку? Люблю. Ну, калі любіш, так давай пирог. А не любіш, ідзі за парог. Ад нашага стала вашаму сталу. Родныя бацька і маці, станьце на пастаці. Дайце рады свайму дзіцяці, ды шлюб прыняці, век векаваці, ды і гора не знаці. Дорогие детки, станьте на ручник. У народе кажуть, на ручник стать, век один одного кохать. Прад табою, мамачка, кланяюся я. Прад табою, мамачка, кланяюся я. Кланяюсь табе, мама, што ўставала я не рана, больш не буду, не буду. Кланяюсь табе, мама, што ўставала я не рана, больш не буду, не буду. Прад табою, татачка, кланяюся я. Прад табою, татачка, кланяюся я. Кланяюсь табе, тата, што была я глухавата, больш не буду, не буду. Кланяюсь табе, тата, што была я глухавата, больш не буду, не буду. Працягваецца наш гістарычны экскурс у мінулае вёскі Мажэйкава, што ў Лідскім раёне. Штуршком для развіцця малога Мажэйкава сталася будаўніцтва паштовага тракта Варшава-Пецярбург у 1797 годзе. Цікава, што праз кожныя 10 кіламетраў на тракце стаяла карчма. На тыя часы тут уладарыў Казімір Кастравіцкі. Ён будуе ў маёнтку вінакурню, якая і забяспечвае патрэбы піцейных установаў, што знаходзяцца на тракце. Пры ім адбываецца рэстаўрацыя храма ў Мураванцы, вёсцы, што зараз адносіцца да Шчучынскага раёна. Пазней багатая маёмасць Кастравіцкіх пераходзіць да 15-гадовай унучкі Казіміра. У 20 гадоў яна пабралася шлюбам з прадстаўніком вядомага роду Аляксандрам Браходскім. Подружаньки, кланяюся я. Прад вамі, подружаньки, кланяюся я. Кланяюсь вам, подруги, что не буду с вами в крузе, больш не буду, не буду. Дазвольце, мамачка, пад вянец ехаць. Бог дазволіць. Дазвольце, татачка, пад вянец ехаць. Бог дазволіць. Дазвольце, людзі добрыя, пад вянец ехаць. Бог дазволіць. Благаслаўляю вас, дзеткі, на ўсё добрае. А на благое самі навучыцеся. А цяпер возьмем невялічкі тайм-аут і яшчэ крыху ранейшых звестак пра даўнішнія звычаі. Перад выездам маладых да вянца бабкі-шаптухі папярэдне шапталі на ваду, якую налівалі ў чаркі маладзёнам, альбо замаўлялі іх непасрэдна перад выездам, каб злыя людзі не разладзілі вяселле. Мяркую, у нашай студыі гуказапісу і без замоваў усё ладзіцца. Зазірнем да Сяргея Сухамліна і Дзяніса Пацэвіча. Мушу сваё сэрца на ключ замыкаць, мушу сваё сэрца на ключ замыкаць. Записали мы почти всю песню, нам осталась кода. Запишем. Я еще хотел узнать, вот, что ты несколько раз менял имидж. Ну скажи, помогает ли это в творческой карьере? Ну, я просто отбросил все преграды, все, так сказать, комплексы и стал самим собой. Вот и все. Будь самим собой, оставайся самим собой. Давай в этом же стиле допоем и закончим нашу песню. Иванка, ты Иванка, рубашка, вышиванка, высокий на стране, высокий на стране, на бороде ямка. Высокий на стране, высокий на стране, на бороде ямка. А мы яшчэ маем час і, мяркую, жаданне дазнацца колькі цікавых фактаў з мінуўшчыны Мажэйкава, што на Лідчыне. Дык вось, вышэй узгаданыя Брахоцкія пабудавалі тут напрыканцы 19 стагоддзя шыкоўную сядзібу, стылізаваную пад класіцызм. Як і належала, тут меліся сядзібны дом, флігель, гаспадарчыя будынкі, пейзажны парк з сажалкамі. Апошнім уладальнікам маёнтка стаў Андрэй Брахоцкі, які нарадзіўся ў 1895 годзе ў Мажэйкаве. Па адукацыі інжынер-гідратэхнік. Яго тут заспелі падзеі 1939 года. Ім напісаныя мемуары, што захоўваюцца цяпер у нацыянальнай бібліятэцы Польшчы. Ой, там по широкому полю стелется густо туман. Ой, там по зеленому гаю казак з дзяўчынай гуляў. цыган не люблю. Выйдзе цыганачка з гаю, веру яму аднаму. Выйдзе цыганачка з гаю, веру яму аднаму. Денис, спасибо большое. Как всегда, с тобой замечательно работать. Когда ты записывал эту песню, что ты чувствовал? Если честно, когда я с тобой работал, я чувствовал хорошую, добрую атмосферу. Спасибо большое. Желаю, чтобы все записи проходили у тебя в хорошей, доброй атмосфере. Еще раз успех. Завершыўся працэс надання сучаснага аблічча даўнішняй песні і нашая вандроўка ў мінулае старажытнага Мажэйкава Лідскага раёна. Ацэньваем, як загучыць песня «Галуб на чарэшні» ў выкананні Дзяніса Пацэвіча і сустракаемся праз тыдзень. Праедземся па слынных мясцінах Гродзеншчыны. Да таго ж усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Голуб на черешні, голуб на вишні, голуб на черешні, голуб на вишні, голуб на черешні, черешні, голуб на черешні. Скажу табе, мила, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цябе замуж браць, і цябе замуж браць, ці ў мяне на мыслі, і ў мяне на мыслі, цябе пакідаць, ці ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цераз фуражэрку не магу цябраць, цераз фуражэрку не магу не браць. Голуб на черешні, на черешні. Мушу сваё сэрца на ключ замыкаць, мушу сваё сэрца на ключ замыкаць. Адзін кажа бедна, другі нехароша, адзін кажа бедна, другі нехароша. А моя миленька, чорнобривенька, а моя миленька, чорнобривенька, а де походжала, ходить больш не будешь, ходить больш не будешь, а де походжала, а кого любила, а кого любила, любить больш не будешь, а кого любила. Поехали. Голубка на вишне. Люся! Голуб на черешне. Поехали. Тут сразу несколько вопросов. Выбери тот, который тебе удобнее, на него ответь. Ага.